Міжнародний день лялечника адзначаецца сёння. Аб тонкасцях прафесіі пагаворым з чалавекам, які гуляе ў лялькі ўжо 40 гадоў. У нас у гасцях заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь, акцёр беларускага дзяржаўнага тэатра «Лялек» Александр Васько. Александр Петрович, добрая раніца. Добрая раніца. Прыемна вас бачыць. Дзякуй. Дзякуй. Чаму менавіта тэатр «Лялек» вы калісьці вырашылі выбраць? Ну, штосьці ў нашым жыцці адбываецца выпадкова, а штосьці і заканамерна. У мяне неяк не наладзіліся адносіны ў школе з настаўнікам матэматыкі. І мне прыйшлося пайсці вось па такой гуманітарнай сцязі. Займаўся ў палацы піянераў у тэатральным кружку. Ну і вырашыў свой лёс звязаць з тэатрам. А калі прыйшоў паступаць, мой колішні таварыш сказаў, што ідзе набор студэнтаў на аддзяленне лялечнага тэатра. Я не ведаў, што гэта такое, і вырашыў паспрабаваць. Вось так і атрымалася, што я ўжо амаль 40 гадоў у гэтай прафесіі. Ці ёсць у вас зараз некі любімы персанаж, якога вы агучваеце? Мае, напэўна, персанажы пакрыўдзяцца, калі я стану сярод іх шукаць любімага. Яны зараз нас не чуюць. Апошнім часам мне падабаецца роля Скруджа ў спектаклі «Калядная казка». А можаце зараз яго некалькі слоў? Ну, менавіта ён вельмі падобны на мяне. Так. Таму... Скрудж, як вашы справы? Ведаеце што, даражэнькі? Аб маіх справах лепш запытацца у маім заведзенні, дзе я працую. Здорава, здорава. Добра. Адкажыце, калі ласка, як акцёры тэатра ставяцца да сваіх лялек? Як яны рыхтуюцца да сцэны? Мабыць, размаўляюць з імі? Ведаеце, цяжкасць такая ў нашай прафесіі, што ты не ведаеш, якая лялька будзе ў наступным разам. Бо яе, канешне, вырабляюць нашы мастакі, цахі, якія працуюць над імі. І калі табе пападае ў рукі лялька, першае, што на думку прыходзіць, я не змагу яе ажывіць, не ведаю, што з ёй рабіць. Але потым наступае перыяд такое азнаямленне, партнёрства, і лялька становіцца як бы працягам цябе самога, тваіх рук, тваіх думак. Ну, так што гэта партнёр і сябр. На якія спектаклі зараз вы параілі бы схадзіць? Я параім вам сёння увечары наведаць спектакль «Шоўк». Гэта для дарослых спектакль. Так. Вас чакае паўтары гадзіны. Ну, аб чым я не буду. Да, інтрыга, так, так. Але я думаю, што вы не пашкадуеце. А для дзяцей? Для дзяцей... Зараз у нас адбылася прэм'ера недаўна «Беласнежка і сем гномаў», калі ласка, напрыканцы сакавіка шмат будзе спектаклей гэтых. Дзякуй вялікі. Вялікі дзякуй. Вялікі. Дзякуй вам. І прымайце яшчэ раз віншаванне з міжнародным днём лялек. Калі дазволіце, я б хацеў павіншаваць сваю настаўніцу з юбілеем. Валентина Васильевна Пражэева, наша старшая актрыса, на жаль, яна ўжо не працуе ў тэатры. Я жадаю вам усяго найлепшага, здароўя, здароўя, і яшчэ раз здароўя, і дзякую вялікі вам. І вам. Сябры, я нагадаю, што сёння ў нас у гасцях быў заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь, акцёр беларускага дзяржаўнага тэатра «Лялек» Александр Васько.